Вітаю, шановныя сябры, з вами Андрей Хаданович, і мы гаворым пра перакладчыцкую майстэрню. У апошні чацвер адбылося чарговае чацвёртае яе паседжанне, а сёння справаздача. Гаворка ішла пра пераклад сучаснай польскай прозы на 3/4 пра пераклад сучаснай культавай польскай пісьменніцы, нобелеўскай лаўрэаткі Ольгі Такарчук. Прыемная акалічнасць, я магу праводзіць заняткі і рабіць справаздачу пра гэта у родным горадзе набелісткі ва Вроцлаве з сядзібы фундацыі Ольгі Такарчук з віллы Карповічу. Ольга Такарчук вядомая беларускім чытачам, вядомая сваім культавым раманам пра век і іншыя часы, пераствораным Марынай Шудою, вядомы і другім раманам, экалагічным дэтэктывам «Вядзі свой плуг праз косткі мёртвых». Вот беларускае выданне у мяне ў руках. Неўзабаве па-беларуску выйдзе опус магнум пісьменніцы, вялізарны том Шенгі Якубовы альбо кнігі Якуба ці Якубавы кнігі, амаль 1000-старонкавае выданне, вось дзеля экзотыкі з сядзібы, дзе не толькі арыгіналы, але і пераклады Такарчук на самыя розныя мовы прадстаўленыя. Пакажу вам грузінскае выданне Ксенг Якубовых. Навучэнцы майстэрні прапанавалі фрагменты з двух раманаў, з раману «Дом дзенны», «Дом ноцны», «Дом дзённы», «Дом начны», а таксама з кнігі, якая прынесла аўтарцы міжнароднага букера ў 2018 годзе, рамана «Бегуні», «Бегуны». Размова вялася пра спецыфіку перакладу з блізкіх моваў і праблемы, часам падводныя камяні, якія непазбежна пры гэтым паўстаюць. Адна з галоўных такіх праблемаў – так званыя фальшывыя сябры перакладчыкаў. Словы, якія гучаць ідэнтычна ці амаль ідэнтычна са словамі тваёй мовы, а азначаць могуць не зусім тое самае, а могуць зусім не тое самае, і важна не трапляць у гэтыя пасткі. Перакладчыца Марына Шуда, якая ласкава пагадзілася быць кансультанткай, запрошанай госцю на гэтай сустрэчы, нават прадставіла свой уласны слоўнік фальшывых сяброў з практыкі, з словамі, з кантэкстамі, з якімі сутыкалася. Прывяду толькі некалькі прыкладаў. Паслухайце, як гэта вабіць падабенствам і як можа падмануць. Польскія словы, а потым даю расшыфровку. Клёнтва. Зусім не клятва, а праклён. Заздросць. Не зусім зайздрасць. Рэўнасць. Марудны. Не марудны. Капрызны. Буркатлівы і, адпаведна, марудзіць, скардзіцца. Ціскач. Кідаць і, адпаведна, почіск, снаряд. Поверховнасць. Знешні выгляд. Ордынарныя вымыслы. Што б вы думалі, сябры? Брудная лаянка. Застава, сервіс і, адпаведна, стучцы. Ніякія не штучкі, а столовые приборы, відельцы, ножи, лыжки. Доказывач. Гарэзнічаць. Уконтентованы. Звязаны не з контентом, а з французскім контент. Задавальненне. Шчаслівы, пазітыўны. Быстрасць. Вынаходлівасць. Порушыць. Усхваляваць. Укроп. Кіпень. Вар. Шыбоваць. Зусім не шыбаваць, тым больш па зямлі, узносіцца, летаць у
паветры. Не бачны, увага, тое, ды не зусім тое, неабачны, неабдуманы, неасцярожны. Позорны, класіка жанру, удаваны, уяўны. Остры, не зусім востры, хутчэй рэзкі. Налогі, зусім не падаткі. Дрэнныя звычкі, залежнасць. Уводзіць, спакушаць. Спісак, змова. І гэтак далей, гэтак далей, гэтак далей. З некалькімі фальшывымі сябрамі мы сутыкнуліся з калегамі-навучэнцамі, проста разбіраючы іх фрагменты. А большасць прыкладаў, якія я сёння прывяду, будуць з раману Такарчук «Дом дзённы, дом начны», з раздзелу «Часто стравы». Печава стравы, а можа быць пірог, піражок стравы. Вельмі псіхадэлічная частка якраз пра тое, пра што вы падумалі. Вось яны, фальшывыя сябры. Тэн модай вопіста, о тважы румянай і чэрствай, як сводка булачка. Беларускі перакладчык нішто же сумняшыся піша: гэты малады памежнік з румяным і чэрствым, як салодкая булачка тварам. Нават калі не ведаеш польскай мовы, трэба прыслухацца да логікі тэксту. Спецыялісты называлі такую штуку па аналогіі з прэзумпцыяй невінаватасці прэзумпцыя асэнсаванасці. Чэрствы, як булачка, пагадзіцеся, падазрона для набелісткі. Так і ёсць чэрствы, гэта свежы. Дакладна наадварот. Альбо рушыў пред сябе, ślizgał по śniegu płynnie, jakby ехаў на лыжвах. Людзі, якія ведаюць польскую, ведаюць, як лёгка трапіць у гэтую пастку. Ён рушыў уперад, слізгатаў мягка па снезе, быццам ехаў на лыжах. Сябры мае, лыжвы — гэта канькі. Адпаведна, беларускія лыжы па-польску нарты. Другая праблема, з якой мы сутыкаліся, як перакладаць безэквівалентную лексіку. Тое, што не перадасі ніяк адным словам, але гэты згублены сэнс можна кампенсаваць у межах таго самага сказу, у межах суседняга слова. Хочаце прыклад? Выжэй ідзе чалавек з уквусаваным заяцам. Малады перакладчык прапануе: вышэй ідзе чалавек з упаляваным зайцам. Так? Так, ды не зусім, бо уквусовач не проста упаляваць, але, так бы мовіць, упаляваць цішком, упаляваць нелегальна, а упаляваць браканьерскім чынам. Само слова «квусовач» калісьці пісалася не праз «у», а праз «о», крыскаванае, паходзіць ад квоса, ад каласка, якія сцягвалі з чужога полю. Адпаведна, упаляванага зайца можна пакінуць, а вось нейтральнага чалавека можна адразу дагрузіць згубленым сэнсам. Вышэй ідзе браканьер з упаляваным зайцам. Трэцяя праблема, мы яе зноў і зноў закранаем на кожным занятку. Як не займацца адсябецінай, не дапісваючы часам слова, двух, некалькіх, шматлікіх словаў тады, калі не знайшоў адзінага трапнага. Лепей падумаць яшчэ і знайсці гэтае трапнае слова, недахоп якога ты хочаш кампенсаваць дадаткамі адсябець. Хочаце прыклады, калі ласка? Im bardziej oni parowali humorem, prawie płynęli z radości ponad śniegiem. Глядзіце, колькі словаў дадае перакладчык. Чым шчыльней рабілася воблака гумару наўкола іх, амаль ператвараючы саміх веселуноў у лятучую пару. Гэта толькі пачатак, як бы сказу канструкцыі. Каб перакладчык наважыўся ўжыць жыўцом слова «паравалі», якое ёсць і па беларуску ўсё стала б на свае месцы. Чым больш яны паравалі гумарам, проста радасна плылі панад снегам і гэтак далей усё на месцах.
Я теж мам імпрези вечором, чемний гарнітур już wisi na drzwiach szafy, wyprasowany i gotowy, wódka mrozi się w lodówce i szampan triumfuje w barku mebleścianki. Паглядзіце, што робіцца са словам «трыумфуе» у перакладзе. У мяне таксама намячаецца вечарына на сёння. Цёмны гарнітур ужо вісіць на дверцах шафы, выпрасаваны і падрыхтаваны, гарэлка студзіцца ў лядоўні. І шампанскаму ў міні-бары не цярпіцца грымнуць святочным залпам. Не цярпіцца грымнуць святочным залпам. Гэта ўсё замест слова «трыумфуе», якога цалкам бы хапіла. Глядзіце, якія казусы часам непрадбачаныя адбываюцца на фоне гэтай адсябеціны. Занім снегу безгучне повставали пейчокротні шляди лап. Гаворка пра прывіда ваўка, які пераследуе памежніка ў псіхадэлічна неадэкватным стане. За ім у снезе безгучна паўставалі умяціны, кожная з 5 ямак адбіткі лап. Перакладчык спрабуе кампенсаваць гэтае слово пенчокротне, якім аўтарка паспрабавала перадаць сам абрыс, самі гэтыя сляды ваўчыныя з 5 мацнейшымі плямамі на гэтым следзе. У выніку атрымліваецца ці не 5-я лапа у ваўка, відочная па слядах у перакладах. За ім у снезе безгучна адбіваліся пецерныя следы лапаў. Спыніліся мы на рабочай версіі. Веру, што можна лепей. Чакаю на гэтае лепей. Найвіртуознейшыя, найскладанейшыя праблемы паўстаюць, калі ў перакладзе ўжываюцца каламбуры, адбываецца гульня словаў. Такім ключавым каламбурам да раздзелу, паўтараю, гаворка пра псіхадэлічны пірог з травы ці з травою, ёсць польскае слово «бже» ад слова «бер», пэўны злак, гатунак проса, якое закадаванае ў слове «добже». З гэтым «добже» і «бже» віртуозна гуляецца аўтарка. «Недобже», гаворыць сам сабе герой у змененым стане. «Недобже». Бракувало му «бже». Чегось, co miało związek z ciepłem i jedzeniem. Перакладчык, якога тут варта толькі пахваліць, прыслухаўся да слова «добра», паяднаў яго з тэмаю і назваю раздзела і выйшаў на здобу, якая адпавядае і таму, што наш незадачлівы памежнік пакаштаваў з наступствамі, і пэўнаму такому ідэалу утульнасці, які вымалёўваецца ў тэксце. У недобра, а у нас добра, а здобна не ставала ему здобы, чагосьці, што мела дачыненне да цяпла і ежы. І глядзіце далей. Подобало му się to. Szedł dobrze, szedł dobrze, ciepła i światła. Jemu podobалася. Кожны крок быў радасцю і аздобай. Ён ішоў да здобы, да цяпла і святла. Бонусам нашых размоваў на майстэрні пра польскую прозу зрабілася абмеркаванне дзіцячай прозы Марты Дэмбоўскай, аповесці «Шчэншчаш», вельмі папулярнай у сённяшніх юных чытачоў. Шчэншчаш, то бок шчасліўчык, але гэты загалоўны шчэншчаш потым выявіцца, што галоўнага героя так завуць, а яшчэ і будзе каламбур, бо іншы герой, кот, памылкова прачытае надпіс і в гэтым шчэншчажу пабачыць шчэняка, шчэнюка, ту мешка шчэняк,
прачытаў маэстра і омаль не спадаў з парапету. Усё гэта развязваецца, калі згадаць сімпатычны сінонім да шчасліўчыка лёсік. Я спадзяюся, што чытачы перакладу не падмануцца і не пацягнуцца па мовазнаўства, атрысамліваючы героя з Езэпам Лёсікам, але на працоўнай версіі Лёсік мы спыніліся, і там, дзе да шчыншчажа дадаецца шчанюк, пёсік ёсць эквівалентам гэтага дастаткова для кашэчай каціны памылкі. Перакладчыца Марта Дымбовскай паказала ў некалькіх выпадках, як спрытна, таленавіта можна выкручвацца з пастак, якія ставіць табе сама мова. Глядзіце на такія хітрыкі. Нагле услышаў крокі, а потым почуł, że podnoszą go czyjeś ręce. Засада з услышаў і почуў, бо па-беларуску і тое, і гэтае трэба было перадаваць аднакарэнным дзеясловам. Пачуў, адчуў. Раптам раздаліся крокі, а потым ён адчуў, як яго падымаюць нечыя рукі. Ну і апошняе, на чым спыніўся, на перакладах фразеалагізмаў, калі яны эмацыйна насычаныя, канкрэтныя. Везмече додому і очище, бо брудний єстиш, як щеден нещенщ. Читаем гэтыя 7 няшчасцяў у перакладзе. Перакладчыца добра чула, што даслоўна калькаваць гэтага не варта, а пакуль вазьму цябе ў дом і пачышчу, бо ты брудны, як немаведама што. Все добра з гэтым немаведама чым, але губляецца канкрэтнасць, якая працуе па-польску на тэкст. Было вырашана яшчэ пашукаць гэтых канкрэтных параўнанняў. Брудны, як чорт балотны. Пабожная бабуля хутчэй за ўсё так не скажа, як 7 свіней. І тут калектыўны штурм як бы творчы дае прапанову брудны як парасё. По-моему, вельмі сімпатычна. На такой ноце можна і заканчваць справаздачу. Спадзяюся, што новыя пераклады класікі сучаснай літаратуры, у тым ліку польскай прозы, будуць паўставаць і друкавацца па-беларуску. Тым больш, што да нас на сустрэчу з навучэнцамі майстэрні прыходзіў незалежны выдавец Андрэй Янушкевіч, прадстаўляўся перакладчыкам, прадстаўляў магчымасці свайго выдавецтва на сёння і заахвочваў прапаноўваць і прыносіць яму зробленае. Спадзяюся на плён гэтай сустрэчы неўзабаве. Дякую за ўвагу, усяго добрага і да новых сустрэчаў.